Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Планету ахінае, і сонцу ўсё цяжэй к зямлі прабіцца. Таемны час у свеце наступае, святлую сонцу зноўку адрадзіцца. Таемны час у беспросвеце ночы, яшчэ лютуе небыцця мароз, але надзея прасвятляе вочы. Яе ў сэрцы запаліў Хрыстос, сонца Христос, радасць прынёс, покліч высокае волі, сонечны лёс, радасны лёс, нам асвятляе Христос. І будзе сонца ў небе карагодзіць, штодня вышэй люляючы вясну. Ісус Христос святлом да нас прыходзіць, каб нашы душы абуджаліся ад сну. Сонца Христос радасць прынёс, покліч высокае волі, сонечны лёс, радасны лёс, нам асвятляе Христос. Сонца Христос радасць прынёс, покліч высокае волі, сонечны лёс, радасны лёс, нам асвятляе Христос. Нам дапаможа Христос. Сардачна вітаю вас, паважаныя слухачы, ласкаю нашага збаўцы Ісуса Хрыста. Сёння я хацеў бы звярнуць увагу на нашу патрэбу ў неабходнасці цеснай лучнасці з Христом, што дапамагае змагацца супроць нашай схільнасці Бога не слухацца і рабіць тыя рэчы, якія нам падабаюцца, але не даспадобу Яму. Мы працягваем думаць над пытаннем аб тым, як мець перамогу над грахамі і жыць практычным хрысціянскім жыццём. У шматлікіх месцах Святога Пісання выказваецца, што вернікі Божыя павінны пазбягаць грахоў і грэшнага спосабу жыцця і жыць тым пераможным Божым жыццём. Але кожны з нас ведае, што колькі б мы ні стараліся, мы час ад часу таго не зрабілі, таго не сказалі, кагосьці пакрыўдзілі сваёй неразумнай рэакцыяй, або проста самі зграшылі нейкім себялюбным актам. Карацей, грашым, і трэба зноў каяцца ды прасіць у Духа Святога дапамогі, сказанага або зробленага намі не паўтараць. Як жа перажываць моманты перамогі над сваімі слабасцямі? Як Біблія адказвае на такое пытанне?
Перш за що апостол Павел пригадує вірникам Христовим, що вони, покаявшися у грехах, увірувавши у Христа і прийнявши хрест, померли для грехов. Пам'ятаємо ягоні слова гетакія: «Уще ми, хрещені у Ісуса Христа, у смерть ягоною хрестилися. Ми поховані з Ним хрестом у смерть, как як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і нам ходить у обновленому житті». А криху ніжей у посланні ён протягує думку, пишучи, що ён, значить, Христос помер, дик помер раз назавсёды для греху, а що живе, дик живе для Бога. А так само і ви лічите себе мертвими для греху, а живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашим. Дик вось, хай не панує грех у смяротним вашим тілі, каб вам слухаться його у пожадливостях ягоних. Не отдавайте через ваших греху, як приладу неправедності, а отдавайте себе Богу, як повсталих з мертвих, і челіси ваші Богу, як прилади праведності. Грех не повинен над вами володарить, бо вы не под законом, а под милотою. Что это значит быть не под законом, а под милотою альбо ласкою? Это слово уживается апостолом Павлом у послании до Ефесянов, где сказано, что ласкою вы уратованные праз веру, и это не от вас, Божий дар, не от деяв, каб ніхто не хвалился, бо мы ягоныя створенні, створенные у Христе Ісусі на добрые деї, які Бог быў назначыў нам выконваць. Ласка тут же паспяхова тлумачыцца гэтак. Гэта незаслужная прыхільнасць або зычлівасць Бога да нас. І сапраўды так. Бог нас уратаваў ад нашых грахоў і іхніх вынікаў сваёй ласкаю, незаслужнай прыхільнасцю і добразычлівасцю да нас. Але ягоная ласка таксама працягвае працаваць у нас, верніках, тым, што Дух Святы, які заняў сваё адпаведнае месца ў нашых сэрцах, памагае нам пазбягаць грэшэння і надзяляе нас сваёй боскай сілай, з дапамогай якой мы не здаёмся жыццёвым грэшным спакусам, а спрыяе добрым учынкам, якія пагаджаюцца з Божай волі для нас. Карацей, перамога над грахамі даецца нам самім жа Духам Святым. Але гэта пры той умове, што мы звяртаемся да Яго з жаданнем і просьбай ягонай дапамогі ў дадзенай сітуацыі. Калі апостол кажа, што мы паслядоўнікі Христовы не пад законам, ён думае пра тыя ранейшыя часы, калі мы без Духа Святога стараліся выконваць Божую волю, бо ведалі, чаго ён патрабуе ад нас, але сілы і мудрасці выконваць Божую волю ў нас не хапіла. І замест таго працягвалі рабіць тыя рэчы, якія Божай волі супраціўляліся. Тут жа Божая ласка нясе значэнне ягонай дапамогі і падмацоўванне, што дае нам сілу рабіць тыя рэчы і думаць тыя думкі, якія супадаюць з ягонай воляй. І вось гэта указвае на той факт, што хрысціянскае жыццё не з'яўляецца толькі выконваннем вядомых рэлігійных рытуалаў, а важней – гэта наша блізкая лучнасць самім з Ісусам Христом. Тут маецца на ўвазе тая ж бесперапынная, жывая сувязь і цёплыя адносіны з нашым збаўцам. Кантакт з Христом павінен збывацца штодзённа, паважаны слухачу, што значыць мы пастаянна застаёмся ў цеснай лучнасці з ім. Христос выказаў гэтую думку, калі быў яшчэ з вучнямі, і ягоныя словы на гэты конт запісаны ў дабравесці паводле Яна. Чытаем гэтак. «Заставайцеся во мне, я в вас, як галіна не можа прыносіць плод сама па сабою. Калі не будзеце на лазе, так і вы, калі не будзеце во мне. Я лоза, а вы галіны. Хто застаецца во мне, я ў ім, той прыносіць шмат плода, бо без мяне не можаце рабіць нічога. Калі застанецеся во мне, і словы мае ў вас застануцца, дык чаго не захочаце, прасіце, і будзе вам. Тым праславіцца Айцец мой, калі вы шмат плода дасце і будзеце маімі вучнямі».
Трэба памятаць, што мы калісьці Хрыста не зналі. Ён, як нам здавалася, быццам быў далёкі ад нас. Хоць пра яго мы, магчыма, ведалі, але не ведалі, што нам трэба навярнуцца да яго, прыйсці да яго, звярнуцца да яго з каяннем у сваіх грахах, ды ўвераваннем у яго як свайго асабіста збаўцу і Господа ўладара. І, паважаны слухачу, можа, ты не разумееш, пра што я тут жа гавару. Калі так, то раю пазнаёміцца з маімі іншымі аўдыагутаркамі, дзе гаворка акурат ідзе пра крокі да Бога і Хрыста. Для тых, хто ўжо перажыў нараджэнне ад Духа Святога, усё, што я толькі што сказаў, даволі ясна і зразумела. У той момант, калі мы пакаяліся ў грахах ды ўверавалі ў Хрыста, Ён закрануў нас Духам Святым. Ён увайшоў у кантакт з намі і даў нам новую прыроду. Наша адказнасць цяпер заключаецца ў тым, каб мы ўзрасталі ў нашай лучнасці з ім. Якімі спосабамі? Праз чытанне Божага Слова Бібліі, таксама праз малітву Яму. Чытаючы Біблію, мы чуем голас Бога або Хрыста, і гэта трэба рабіць рэгулярна, нават штодзённа, калі гэта магчыма. Слово Божие становіцца для нас духоўнай стравай, што падмацоўвае нас і кіруе намі, каб мы выконвалі Гасподнюю волю ды развіваліся ў хрысціянскім характары і паводзінах. Раз Христос праз Духа Святога закрануў нас, то мы мусім заставацца ў ім, як мы чыталі раней. Гэта значыць, чытаем ягонае слово, молімся Яму і стала размаўляем з ім, адкрываем Яму свае думкі і малітоўныя просьбы. Ёсць і іншыя спосабы для духоўнага росту. Нам таксама трэба далучыцца да групы іншых вернікаў, якія, як мы, былі закрануты Духам Святым праз духоўнае атраджэнне. У дні апосталаў нованаверненыя да Хрыста хуценька пачалі злучацца, збірацца для духоўнай падтрымкі адно аднаго. Яны выбіралі лідараў, якія карысталіся здольнасцю кіраваць і выкладваць духоўныя праўды на падставе Святога Пісання. У пачатку яны чыталі і карысталіся старазапаветнымі пісаннямі, але з цягам часу яны зачытвалі і карысталіся новазапаветнымі пісаннямі. Самае галоўнае ў тым, што веруючыя збіраліся для таго, каб разам чуць Божы голас і ўзрастаць у хрысціянскім жыцці, ды адно аднаго падтрымліваць у духоўным росце. Будучы ў кампаніі іншых вернікаў, мы застаёмся адказнымі адно перад адным і перед Богом за свой духоўны рост і прагрэс. Апостол Павел прыгадвае, што Бог выбраў і паставіў для нас апосталаў, прарокаў у значэнні тых, хто агалашае Божае Слово, дабравеснікаў, ці, як мы сёння кажам, прапаведнікаў евангелістаў, пастараў і настаўнікаў, каб мы пад іхнім настаўленнем узрасталі ў веры ды ўдасканальваліся ў хрысціянскім характары і служэнні, пакуль усе прыйдзем у адзінства веры і спазнання Сына Божага, як дадае апостол, у мужа дасканалага, у меру поўнага росту Христовай паўнаты, каб мы не былі больш недаросткамі, якіх кідае хвалямі і носіць па крузе усялякім ветрам вучэння ў чалавечым жульніцтве, у падступстве, каб звесці ўзман, але трымаючыся праўды і любові, ва ўсім узрасталі ў таго, хто ёсць галава Христос. Заўважаем, што Бог даў царкве Христовай апосталаў, але пасля іх пророкаў, дабравеснікаў, пастараў і настаўнікаў. Это людзі, выбраныя Духам Святым на асаблівае служэнне ў кожнай суполцы вернікаў. Яно выстаўляецца па-свойму ў згодзе з патрэбамі дадзенай суполкі. Чаму такія людзі нам патрэбныя? Таму што яны карыстаюцца асаблівымі здольнасцямі для нашага настаўлення і росту ў вобраз Христоў. Ад іхняга служэння мы можам расці ў духоўным жыцці і вучыцца па іхніх прыкладзе, што павінна даводзіць нас да духоўнай сталасці. Это паказвае, што хрысціянін не павінен заставацца без Хрыста і без іншых настаўнікаў.
Які результат павінен праяўляцца ў нашых жыццях, калі мы застаёмся ў блізкай лучнасці з Христом і з іншымі вернікамі? Ёсць розныя месцы ў Бібліі, якія растлумачваюць нам, як мы павінны паказваць сваю лучнасць з Христом і адно з адным, як запісана, напрыклад, апостолам Павлом у пасланні да Эфесянаў. Таму, адкінуўшы ману, гаварыце праўду кожны блізкаму свайму, бо мы чальцы адно аднаму. Гневаючыся, не грашэце, хай сонца не зойдзе ў гневе вашым, і не давайце месца д'яблу. Хто краў, больш не краць, а лепей працуй, робячы сваімі рукамі карыснае, каб было з чаго выдзяляць таму, хто мае патрэбу. Ніякае брыдкае слова хай не выходзіць з вусна вашых, а толькі добрае на будаўніцтва ў веры, каб яно давала ласку слухачам. Не зневажайце Духа Божага, якім мы запечатаны на дзень адкуплення. Усякае раздражненне, і лютасць, і гнеў, і крык, і ліхаслоўе з усякою злосцю хай будуць выдалены з вас, але будьце адно да аднаго добрыя, спагадлівыя, даруйце адно аднаму, як і Бог у Христе дараваў вам. Жыццё сапраўднага хрысціяніна павінна паказваць, што Дух Святы закрануў яго, што значыць вернік з кожным днём змагаецца з пакусамі і з дапамогай Духа Святога перамагае над імі. Ён у асноўным жыве тым праведным жыццём і ставіцца да іншых людзей з лагоднасцю, цярплівасцю і любоўю. У пасланні да Галятаў апостол Павел кажа, што ён быў крыжаваны з Христом да таго старога жыцця без Бога і цяпер дазваляе Христу жыць сваім праведным жыццём. «Ужо не я жыву, — кажа апостол, — а жыве во мне Христос, і што цяпер жыву ў целе, дык жыву верою у Сына Божага, які палюбіў мяне і аддаў сябе за мяне». Ці гэта бачна ў маім жыцці, у тваім, шаноўны слухачу? Калі не, то будзем прасіць у Духа Святога, каб мы жылі згодна з Божай воляй і праяўлялі рысы самога ж Хрыста. Господи Божа, мы слабыя і прызнаёмся, што не заўсёды выконваем Тваю волю. Просім Тваёй дапамогі ў змаганні з грахом і праяўленні сапраўднага хрысціянскага характару ў нашых стасунках з іншымі людзьмі і перад Табою. Просім гэта ў імя нашага цудоўнага збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Пошли нас яднаю молитве, зраби нас незломною силою битве. Мы просим Тебе, отпусти нам провины, за грех на коленях стоять мы повинны. Хай сидит Дух Святый, яко живой воды, у часу дух изменил час, о Дух Святый, распаливай нас. Хай сидит Дух Святый, яко живой воды, у часу дух изменил час, о Дух Святый, распаливай нас. Покорные мы на Тебе сподяемся, у Духу одним на Тебе мы имкнемся. Скарай наши сердце, головы схили, Твой гнев от народу своего
Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй па Ютубе і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку і, калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.